Герой нашай сённяшняй перадачы сядзеў у турме за разбой. Быў шпіёнам, наркаманам і кілерам. Большую частку жыцця беларусам сябе не лічыў, хоць нарадзіўся ў самым яе цэнтры. Але нягледзячы на ўвесь гэты букет неспрыяльных абставінаў, мы ўсё адно робім гэту перадачу. Бо творчасць Сергея Пясэцкага стала пэўным феноменам ўжо ў сучаснай беларускай культуры. І прапусціць гэтага персанажа было б няправільна. Ось гэта хара. Нібыта чужы глядзіць у душу. Перастаньце, гэта ж наш актор Віктор Шукілович у вобразе кілера, шпіёна і наркамана. А ну, не псуйце вобраз. Сёння ніякіх разумных высноваў і складаных палітычных тэрмінаў. Толькі неверагодна авантурнае жыццё узброенага чалавека. Шляхцюка з Падляхавічаў Сергея Пясэцкага. Сергей Пясэцкі нарадзіўся 1 красавіка 1901 года у Ляхавічах у сям'і збяднелага шляхціча Міхаіла Пясэцкага. Ну, як у сям'і? Ён быў пазашлюбным сынам, рос пад наглядам мачыхі, якая яго не дужа любіла. Карацей, дзіцячых траўмаў у нашага героя хапала ад самага пачатку, што адразу і праявілася ў школьным узросце. А чаго ў сацыяльныя службы і па псіхалагічную дапамогу не звярнуўся? Ой, вельмі вы ў мяне разумненькія, коцікі. Вот паслухайце, як дзеці тады вырашалі свае псіхалагічныя праблемы. Падчас першай сусветнай вайны сям'я эвакуявалася ў цэнтральную Расею, і Сергей скончываў адукацыю ўжо там, у горадзе Уладзімір. Вось жа, атмасфера ў той школе была не дужа спрыяльная. І ў адзін момант хлопец сарваўся. З-за нейкага канфлікту ён накінуўся з рэвальверам на школьнага інспектара. За гэта Сергея арыштавалі і пасадзілі ў турму. Але адкуль у школьніка рэвальвер? Ну, это першая сусветная вайна. Зброі было значна больш на руках у людзей, а Сергея з дзяцінства цягнула да ўсяго забароненага. З турмы, дарэчы, Пясэцкі змог досыць лёгка збегчы, ён апынуўся ў Маскве якраз у рэвалюцыйным 1917 годзе. Пазней ён узгадваў. Я акунуўся ў вір авантурнага жыцця і рэвалюцыі. У далейшым вучыўся па кнізе жыцця, а маімі настаўнікамі былі людзі ў крайняй ступені цікавыя. Некаторыя з іх нават чытаць не ўмелі, аднак валодалі патаемнымі ведамі пэўных бакоў жыцця. Дыпломаў у гэтай школе я не атрымаў, але спасціг рэчы сапраўды цікавыя і вучыўся старанна. За год, праведзены ў Маскве, Пясэцкі навучыўся дзвюм рэчам. Па-першае, пазнаёміўся са светам бандытаў і авантурнікаў, а па-другое, на ўсё сваё жыццё узненавідзеў бальшавікоў і ўсё з імі звязанае. А чым яны яму так дапеклі? Ну, яны ж, вядома, не цукар, але ад пачатку падаваліся імпэтнымі. Ой, ну, відаць, нагледзеўся ён у Маскве на імпэт гэтых бальшавікоў. Па адной з версій яны расстралялі кагосьці з ягоных сяброў. У 1918 годзе Пясэцкі прыязджае ў Менск ужо перакананым антыкамуністам. Спачатку ён далучаецца да беларускай антыбальшавіцкай партызанскай арганізацыі «Зялёны дуб», была такая, якая дзейнічала на Меншчыне. А пасля запісваецца ў польскую беларуска-літоўскую дывізію, у складзе якой удзельнічае ў баях за Менск і за Варшаву. Пасля абвяшчэння перамір'я Пясэцкі 9 месяцаў адвучыўся на афіцэрскіх курсах. Што цікава, пры паступленні на курс ён запісаў сябе беларусам. Так а што там дзіўнага, што беларус? Ну, глядзіце, Пясэцкі быў з шляхецкага роду. Пры гэтым гэты род быў русіфікаваны, ён збольшага гаварыў па-руску. Таму ён па тых часах мог запісаць і палякам, і рускім, і літвінам, і кім заўгодна. Але выбраў беларуса. Праўда, толькі адзін раз. Па сканчэнні курсаў Пясэцкі, як і дзесяткі тысячаў іншых ветэранаў вайны, не ведалі, куды сябе падзець. Забіваць ён умеў, пабачыў ўжо столькі, што іншым і за жыццё не ўбачыць, але прафесіі нармальнай у яго не было, і чым заняцца ён не ведаў. Сітуацыя была крытычнай.
У Вільні Сергій бадяжнічаў, пабіраўся і нават, як сам пасля расказваў, здымаўся на фотакартках эратычнага зместу, прычым за ежу. Але дзейсная натура патрабавала выйсця, і Пясэцкі гэта выйсце знайшоў. У 1922 годзе ён пайшоў на службу ў польскую контрразведку. Ён стаў польскім шпіёнам, сапраўдным, прычым не абы-якім. Прыродная кемлівасць, вайсковы вопыт, веданне крымінальнага свету, добрае валоданне расейскай і беларускай мовай, прычым з рознымі дыялектычнымі асаблівасцямі, усё гэта рабіла з Пясэцкага вельмі каштоўны кадр для польскай дэфензівы. Праца была няпростай. Пясэцкі мусіць некалькі разоў на месяц пераходзіць польска-савецкую мяжу, наладжваць адносіны з савецкімі афіцэрамі, падлічваць колькасць тэхнікі, фіксаваць размяшчэнне гарнізона ў розных гарадах і нават некалькі разоў выкрадаў неабходныя дакументы з тых самых гарнізонаў. А пасля ўсяго гэта вяртацца назад. Выглядае на тое, што Пясэцкаму праца падабалася. Ён умеў атрымліваць ад яе задавальнення. Напрыклад, прыязджаючы ў Менск, ён сяліўся ў гатэлі «Еўропа» пад выглядам заможнага нэпмана і хадзіў па розных барах і рэстаранах. Пры гэтым плацілі ў польскай контрразведцы не сказаць, каб дужа шмат. І Пясэцкі, каб зарабіць больш грошай, пачаў сам займацца кантрабандай. Ну, калі ўсё адно пераходзіш мяжу, то трэба рабіць гэта з карысцю. А што там за мяжа? І чаму ён яе лёгка так праходзіў? Ну, мы пра гэта калісьці крыху гаварылі. У 1921 годзе Польшча і СССР у Рызе падпісалі мірную дамову, па якой тэрыторыя Беларусі была падзеленая роўна пасярэдзіне. У цэнтры мяжа праходзіла роўненька паміж Менскам і мястэчкам Ракаў. Першыя 5 год мяжу ахоўвалі слаба. Ну, там былі толькі конныя раз'езды ды патрулі. А гандляваць-то было чым, бо мяжа падзяліла дзве дзяржавы з вельмі рознымі эканамічнымі мадэлямі. Ну і гэта спарадзіла цэлую хвалю кантрабандызму. Мясцовыя мужыкі і прыезджыя аматары прыгодаў напакоўвалі па вечарах 30-кілаграмовыя заплечнікі спіртам, біжутэрыяй, нават жаночымі панчохамі. І з усім гэтым добром па начах пераходзілі мяжу з Ракава ў Менск, дзе і збывалі гэты тавар. Ну, спірт та ладна, а панчохі чаму і біжутэрыя? А папросту ў Савецкім Саюзе нічога гэтага не рабілі. Там толькі танкі і самалёты былі, а пра жанчын дужа не дбалі. Пясэцкі цудоўна ведаў гэтыя мясціны, памежнікаў не баяўся і зарабіць быў не супраць. Таму хутка стаў удзельнікам адной з груп, якая рэгулярна хадзіла туды-сюды праз мяжу. Я доўга глядзеў на гэтыя зоркі. Былі прыгожыя, дзівосна блішчэлі, пераліваліся рознымі фарбамі. Заўважыў, што яны маюць шмат усялякіх адценняў. Мяне зацікавіла пэўная думка. Навошта гэтыя зоркі так цудоўна падабраныя адна да другой? Можа, яны ўзаемна кахаюць сябе, як часамі на зямлі людзі, і супольна вандруюць па небе. Можа, яны размаўляюць паміж сабой, перамігваюцца. Калі уважлівей прыгледзеўся да гэтых зорак, яны нагадалі мне сваімі абрысамі лебедзя. А на паўночным захадзе цудоўна блішчыць каштоўнымі каменьчыкамі прыгожых зорак найпрыгажэйшая вялікая мядзведзіца. Яе пяшчотна ахуталі лёгкія, снежна-белыя, бухматыя аблокі. У пачатку 1920-х гадоў цяперашні спакойны аграгарадок Ракаў раптам, абсалютна нечакана для сябе, стаўся цэнтрам шпіёнаў, разбойнікаў, кантрабандыстаў і розных авантурыстаў. Такі сабе Лас-Вегас на мяжы. Там было адкрыта некалькі казіно, барделяў, рэстаранаў, а колькасць шынкоў увогуле цяжка было падлічыць. Жылі мы як каралі. Гарэлку пілі шклянкамі. Кахалі нас прыгожыя дзяўчаты. А мы купаліся ў золаце. Плацілі золатам, срэбрам, далярамі. Плацілі за ўсё. І за гарэлку, і за музыку. За каханне плацілі каханнем. За нянавісць нянавісцю.
Гэта цытата з самага вядомага рамана Пясэцкага «Каханак вялікай мядзведзіцы». Дык як ён пры такім разгульным і распутным жыцці яшчэ і кнігі пісаў? А ён тады яшчэ не пісаў і нават не думаў, што будзе. Да пісьменніцтва ён прыйшоў у пэўным сэнсе праз наркатычную залежнасць. Ось гэта паварот. Будучы шпіёнам, Пясэцкі перыядычна перадаваў савецкім афіцэрам розныя наркотыкі, найперш какаін. Савецкім афіцэрам навошта? Гэта быў добры кручок, на які можна было падсаджваць людзей, а пасля цягнуць з іх інфармацыю. Але ў пэўны момант Сергей сам пачаў злоўжываць і стаў наркаманам. Характар Пясэцкага і да гэтага быў не самы рахманы, а з наркотыкамі ён увогуле страціў усе берагі. Перыядычна парушаў субардынацыю, спрачаўся са сваім начальствам, ублытваўся ў розныя авантуры. Кіраўніцтва гэта пэўны час цярпела, але па выніку ў 1926 годзе не змагло больш трываць і выгнала Пясэцкага са службы. Згубіўшы працу і самапавагу, Сергей зусім пайшоў пад адкос. Ён любіў прыгожа жыць, а грошай на гэта трэба было шмат. Па выніку, ці то пад уплывам наркотыкаў, ці то з-за нястачы, Пясэцкі аднойчы абрабаваў падгародні двух яўрэйскіх купцоў, а пазней з прыяцелем напаў на цэлы цягнік, ну таксама з мэтай рабунку. Па выніку абодвух схапілі. Пясэцкага за разбой прысудзілі да смяротнага пакарання, але за заслугі перад дзяржавай замянілі прысуд на 15 год турмы. 15 гадоў! Гэта ж так доўга, цэлае каціное жыццё. Ну так, вельмі шмат. У турме Сергей буяніў, змагаўся за правы вязняў, але агулам разумеў, што напэўна гэта ўжо канец, жыццё завершылася. Але на 7-м годзе сядзення Пясэцкі выпадкова прачытаў абвестку ў газеце пра літаратурны конкурс і вырашыў паспрабаваць свае сілы. Пісаць яму спадабалася. У 1934 годзе ён напісаў раман «Пяты этап» пра свае прыгоды шпіёна. Змог перадаць гэты раман на волю, але яго не прынялі, ну, пабаяўшыся ваеннай цэнзуры. Тады Пясэцкі сеў і напісаў яшчэ адзін раман, які назваў «Каханак вялікай мядзведзіцы». І тут пра свае прыгоды ў якасці кантрабандыста. І вось гэты раман ён змог перадаць на волю, і дзякуючы пісьменніку Мельхіёру Ваньковічу, гэты раман у 1937 годзе быў апублікаваны. Пішу, бо пісаць павінен. Гэта ёсць мая арганічная патрэба, неадольнае, непераможнае жаданне. Навала ўспамінаў часам палохае мяне, развальвае гэты мой розум. А ў той жа час здаровы сэнс падказвае пісаць павольна, цярпліва, спланавана, удасканаліваць стыль, пазнаваць мову, пашыраць навуку. Як жа гэта цяжка без неабходных кніг у неадпаведных умовах, як прыкра раскладваць працу на месяцы, гады, калі хочацца яе зрабіць адразу, каб мець супакой. І гэты раман просто ўзарваў кніжны рынак Польшчы. Ну вы падумайце, рэальныя прыгоды рэальнага кантрабандыста, які на дадзены момант сядзіць у турме, і з турмы максімальна ярка, прыгожа, з надрывам апісвае свае прыгоды ў якасці кантрабандыста. Гэта ўсім вельмі спадабалася. Тыраж кнігі вельмі хутка раскупілі. І Мельхіёр Ваньковіч вырашыўся на дужа нечаканы крок. Ён папрасіў польскіх уладаў выпусціць Пясэцкага на падставе папулярнасці ягонай кнігі. І, вы не паверыце, улады пагадзіліся. Сергей Пясэцкі стаў, напэўна, адзіным пісьменнікам у гісторыі, якога выпусцілі з турмы за тое, што той напісаў добрую і папулярную кніжку. Пагадзіцеся, сюжэт – аганёк. Тимох! Што? Ты галаву дурыш. Не бывае такога. Ты гэта сам прыдумаў? Ой, коцікі, каб я мог такія сюжэты прыдумляць, я б тут з вамі не сядзеў. Я ж не пісьменнік. Прычым, усё гэта толькі частка сюжэта. Асобная трагічная гісторыя і таямнічая – гэта дзейнасць Пясэцкага падчас Другой сусветнай вайны. Падчас вайны ён супрацоўнічаў з арміяй краёвай і ўзначаліў аддзел па выкананні смяротных выракаў.
То быў прысуджаны да смяротнага пакарання, то сам стаў выканальнікам смяротных пакаранняў. Нейкае абы што. Згодны, вельмі нечаканы паварот. І там у гэтым сюжэце шмат рознага. Аперацыі па ліквідацыі, налётнае аддзяленне гестапа і іншыя цікавыя і нечаканыя байкі. Чорнай плямай над Пясэцкім у гэтым перыядзе вісіць чутка, непацверджаная, але існуючая, што аддзел Пясэцкага выконваў ліквідацыю беларускага драматурга Францішка Аляхновіча ў Вільні. Пасля вайны Пясэцкі з'ехаў у эміграцыю, спачатку ў Італію, пасля ў Англію. Досыць шмат пісаў і публікаваўся. Пісаў новыя раманы, выдаваў старыя творы. Памёр ён у 1964 годзе у горадзе Гастінг і пахаваны на мясцовых могілках. На ягонай магіле выбітая вялікая мядзведзіца. А чаму выбітая мядзведзіца, а не карты, грошы ці два ствалы? Ну, таму што самы папулярны раман Пясэцкага называецца «Каханак вялікай мядзведзіцы». Зрэшты, якраз гэты раман, напэўна, і стаў самым культавым з усіх твораў Пясэцкага і быў адкрыты беларускай літаратурай дзесьці ў 1990-х годах. Пра яго здымаюць фільмы, па ім водзяць экскурсіі, па ім пішуць песні, і перакладу гэтага рамана на беларускую мову існуе ўжо, падаецца, тры розныя версіі. І гэтая папулярнасць цалкам вытлумачальна. Мы прывыклі да таго, што беларуская літаратура – гэта збольшага пра вёску, вайну ці нейкія псіхалагічныя перажыванні. А ў Пясэцкага ўсё не так. Ягоныя раманы – гэта авантура, прыгода, рызыка, нечаканыя павароты сюжэта. І ўсё гэта адбывалася на самой справе. І адбывалася не дзесьці ў Лондоне ці Парыжы, а тут, у Беларусі, у Ракаве, Менску, Бабруйску ці Лідзе. Шпіёнскі цыкл раманаў Пясэцкага паказвае падарожжы і метады работы польскіх шпіёнаў 20-х гадоў СССР. Кантрабандысцкі цыкл распавядае пра рамантыку і бруд пераходаў праз мяжу паміж Ракавым і Менскам. Вельмі цікавая бандыцкая трылогія, дзе Пясэцкі распавядае пра крымінальны свет Менску адразу пасля рэвалюцыі. І ўсё гэта ярка, дынамічна, нестандартна. Пры гэтым наўрад ці Пясэцкі аднойчы патрапіць у асноўны пантэон беларускай літаратуры. Пісаў ён па-польску, збольшага для польскага рынку, ды не ўсе ягоныя творы аднолькава таленавітыя. Але і з кніжных паліц беларусаў ён ніколі не знікне, бо паказвае жыццё чалавека, які не баіцца прыгодаў і жыве па сваіх правілах, не звяртаючы ўвагі на чужыя. Тое, чаго часам беларусам вельмі не хапае. Я неаднаразова меў магчымасць параўнаць этыку і жыццёвыя правілы прафесійных злодзеяў і аўтаматычна сумленных людзей. Я параўноўваў не вонкавую форму і выгляд, а глыбінны змест. Сумленныя людзі прайграюць пры такіх параўнаннях. Злодзей, які перажыў шмат нягодаў, які нясе свой крыж па сцяжыне, пракладзенай для яго нашымі законамі, пагардай і пераследам, калі мае характар, волю і сэрца, застаецца чалавекам, хоць і пакрыўджаным. А сумленны чалавек застаецца маральным толькі тады, калі ўсё добра і няма ніякіх выпрабаванняў. У ліхія часы такі сумленны аказваецца бруднай анучай, здраднікам і баязліўцам. Вайна, няволя і барацьба за свабоду шмат чаму нас навучылі. І я мяркую, што цяпер мы ў стане лепей і глыбей разбірацца ў людзях.